Добрый день, паважанае спадарства. З вами Радыё Свабода, я Юры Дракахруст, а таксама удзельнікі нашай сённяшняй перадачы. Гэта палітычныя аглядальнікі, палітычныя аналітыкі Валер Карбалевич. Валер, прывітанне. Прывітанне. Віталь Цыганкоў. Добрый Віталь, вечер. добрый вечер, да. И Андрей Казакевич, доктор политологии, политолог и директор Института «Политичная сфера». Андрей, прывітанне. Вельмі прыемна. Тема нашай сённяшняй гутаркі – гэта прэсавая канферэнцыя, якая вот літаральна некалькі хвілінаў таму скончылася, каманды Светланы Тихановскай и Координацыйнай рады. В этой конференции взяли удел члены президиума рады Павел Латушка и Вольга Ковалькова и дорадца Тихановскай по эканамічных пытаннях Олесь Аляхнович. Там з'явілася и Тихановская, але на кароткі час. Вот в основном вот эти три чалавекі як бы распавядалі про тое, як вот такая як бы супольная команда, скажем, бачыць себе будучыню Беларусі, бліжэйшую и далёкую. Давайте спачатку про далёкую. Зразумела, всем больш цікава, конечно, что будзе вот зараз, что які лёс ультыматума, але давайте пачнем як бы про вот такую новацыю, что Олесь Аляхнович агучыў некую праграму будучага рэфармавання Беларусі, там з 10 пунктаў. Ну, вы вот, я думаю, уже паглядзелі, пачыталі, пра што там ідзецца. А таксама ён як бы сфокусаваў сваю увагу на тым, што вот як бы уже команда эканамістаў вядзе перамовы з міжнароднымі арганізацыямі фінансавымі, і там пункты дапамога будучай Беларусі, скажем так, на переходны период кшталту плана Маршала, ці тое, што Польша атрымлівала в 80-х годах, канцы 80-х, ці вот, скажем, Греция некалькі гадоў таму пасля амаль што дэфолту. Вот этот пункт. Второй пункт – это реструктуризация и замороживание международных долгов в Беларуси. Вот як бы Лукашенко сыдзе, и тады вот международные организации могут такую вот дапамогу оказать. Ну и я вот, напрыклад, ему задаў пытанне про тое, что тут так вы вот хочете як Бальцарович рабіць Беларусі, а он, дарэчы, вучань Бальцаровича. Он сказал, ну так а чё, вот в Польше таксама хорошая экономика, в 3 разы больше дохода, чем у белорусов. Вот на ваш погляд, Андрей, вам першаму пытанне, якая роля вот з'яўлення гэтай программы? Ну, многие нават пэўны час сказали, что а навошта программа? Вот вся программа Тихановской, я стану президентом и обвещу новые выборы. И як бы никаких экономичных реформов я рабіць не буду. А вот какая-то, оказывается, з'явілася патрэба. И вот на ваш погляд, якое значение ввогуле з'яўлення самой по сабе программы и того, что она з'явілася такая, якая она ёсць? Ну, в связи с тем, что кризис политичный затягивается, то возникает потреба прапанаваць некую візію развіцця краіны, да, для того, каб утрымліваць у фокусе уваги альтэрнатыўныя палітычныя сілы і Светлану Тихановскую і іншых палітыкаў, якія выступаюць за змены ўлады ў Беларусі. Ну вот неабходна паказаць, што ж все-таки будзе, асабліва улічваючы контрпрапаганду, так назовем гэта, да, тое, што паказваюць на по беларускаму тэлебачанні, то, што транслюе Лукашенко, іншыя вышэйшыя асобы у Беларусі, ну, распавядаюць пра тое, што гэта будзе там крызіс, што людзі, якія рвуцца да ўлады, не маюць ніякай праграмы эканамічнага развіцця. Вось. Ну і вот у такой сітуацыі выглядае вельмі лагічна, што фактычна альтэрнатыўныя палітычныя сілы
прапануюць, тому што нельга сказаць, што гэта пазіцыя толькі аднаго якога-небудзь палітыка, адной палітычнай сілы, яны прапануюць нейкую такую эканамічную візію, з якой уже можна паказваць тое, як будзе выглядаць Беларусь, калі ўлады зменяцца. Таму, конечно, напэўна, праграма гэта будзе дакладняцца. Я не думаю, што ў чыстым выглядзе, як яна была прапанавана, яна ў выніку будзе прымяняцца, калі там нават адбудуцца змены. Ну, але само по сабе, конечно, з'яўленне такога дакумента гэта лагічна, гэта патрэбна, я лічу, у сучаснай сітуацыі. Віталь, як бы вы адказалі на пытанне все-таки пра змест вот этой программы? Ну, там, вот, можа, я на это глядзеў з такой чисто журналісцкага як бы пункту гледжання, але там, ну, вот таксама там подвышение, скажем, эффективности дзяржаўных прадпрыемстваў, паляпшэнне працы фінансавай сістэмы, вот такого рода пункты. Вот я, дарэчы, испытаў спадара Алехновича, скажите, а вот што-небудзь з гэтага як бы не дэкляраваў дзейны цяперашні ўрад? Ён мне адказаў: дэкляраваў і много разоў, но просто там палітычнай волі это рабіць не было, а у нас палітычная воля ёсць. Ну, вот, як бы, скажем, калі прыгадаць там 90-е гады, да, то многих людей, ну, вот, как бы натхняла сама по себе идея, что вот у нас был совок, а вот у нас будет, так сказать, як на Захаде, ну, калі вельмі спрошчана, да. А вот зараз, як бы, вот эта программа, яна натхніць таким же чынам, на ваш погляд, можа натхніць, скажем, ну, вот людзей, якія выходзяць на пратэст. Бо Андрей патлумачыў, што, як бы, ну, да, вот патрэбная некая позитивная программа, но не любая позитивная программа может людей, так сказать, умацаваць у іх вот, как бы, готовности там стоять до конца, там, змагацца. Ну, натхніць, конечно, людзей на пратэсты не эканамічная праграма, гэта не яе задача. Эканамічная праграма, якая была сёння прадстаўлена, мне падаецца вельмі мудрай і з практычнага, і з эканамічнага, і з такого, паўтаруся, практычна-палітычнага пункту гледжання. А паколькі, ну, вот як у рэкламе, ведаеце, калі на рэкламных курсах вучаць, то першая задача рэкламы зняць негатыўныя чаканні. Вось, другая задача падкрэсліць пазітыўныя чаканні. І вось гэта праграма якраз яна спрабуе спалучыць гэтыя дзве ролі, дзве задачы. Перш за ўсё, яна здымае якраз тыя негатыўныя страшылкі, якімі сапраўды поўніцца прапаганда і выказванне Лукашэнкі, што вось яны прыйдуць, разгоняць заводы, яны там пакінуць іх без працы, прададуць усё немцам, амерыканцам і гэтак далей. Якраз в сваёй праграме Алехнович, ну, праграма Координацыйнай рады, падкрэсліваецца, што ўсё будзе дастаткова спакойна і паступова. Вось, і адресная сацыяльная дапамога, там падвышэнне эфектыўнасці сістэмы сацзабеспячэння. Я памятаю, што нешта падобнае вось в праграме меў, напрыклад, Віктор Бабарыка. Ён нават падкрэсліў сваю некую сацыяльную накіраванасць, бо вот ён такі пузаты буржуа, банкір, і ён якраз падкрэсліў у сваёй праграме, што ён будзе клапаціцца не пра банкіраў і прыватызатараў, а перш за ўсё пра, ну, незабяспечаныя слаі насельніцтва, пра то, што умоўна называецца, ну, звычайныя людзі, просты народ. І в гэтай праграме таксама яна, конечно, давольна рэфарматарская, і калі вы, кажаце, задавалі пытанне, што ці сапраўды ўлада не мае нешта падобнае, ну, ўлада гаварыла всякія рэчы, але то, што яна робіць, ну, асабліва апошнія 5, 7, 10 гадоў, мы бачым, што сапраўды ніякіх рэформаў з пункту гледжання павышэння эфектыўнасці няма, ніякіх рэформаў з пункту гледжання там некай рэструктурызацыі дзяржаўных прадпрыемстваў няма. Так што на гэтым фоне не вельмі складана выглядаць зусім ужо там рэвалюцыйным, дастаткова быць, ну, дастаткова такім спакойным, мяккім. І нават я б сказаў, што можа быць занадта сапраўды такая спакойная праграма, бо некаторыя рэчы можна і не баяцца, калі кажуць там улады, што вось кагосьці там выганяць, некія людзі застануцца без працы, но яны знойдуць іншую працу, у тым сэнсе, што, ну, напрыклад, няма працы там, не ведаю, касцоў, зараз косяць камбайнеры, ці трэба па гэта плакаць, ці няма працы там вадавозаў. Ну, некаторыя прафесіі зніклі з развіццём цывілізацыі, нікому это не стала трагедыяй. Так і тут, калі некаторыя такія самыя прымітыўныя
ну, скажем, виды дзейнасці такой фізічнай на прадпрыемствах яны будуць скарачацца, будуць замяняцца тэхналогіямі, то гэта нармальны працэс, не трэба его баяцца. Так што я яшчэ раз паўтаруся, праграма вельмі мудрая з палітычнага пункту гледжання. Валер, а вот наколькі яна мудрая? Вот Віталій уже сказаў, прыгадаў Бабарыку, і я вот памятаю падчас кампаніі, як бы многія вот казалі, што ў яго какая-то праграма вот как бы ніякая. Скажем, у БНФ свой час, яна была, можа і кепская, но она была такая достаточно выразная. Скажем, у Міленкевіча по-свойму выразная в 6-м годзе. А Бабарыка, ну, в пэўным сэнсе быў за все добрае. Он гаварыў, што ну вот як бы неправільна кіруюць, а я буду кіраваць правільна, ну і таму все будзе добра. Вот і сёння я спытаў спадара Алехновича, кажу, вот вы вучыліся у Бальцыровича, вот вы будете рабіць як Бальцырович, будете рабіць як Гайдар, а калі нет, то ў чым? Ну, он вот как-то не отказал. Причем я бы зразумеў отказ. Да, буду рабіць менавіта так. Окей. Я бы зразумеў отказ. Нет, я не буду, мы не будем рабіць вот так, так, так. Яны рабілі так, а мы будем рабіць інакш. Он як бы не стал, то есть он як Бабарыка вот як бы не захотел себя окресливать. Это добра ці кепска? Юра, ну вы ставите, пробачьте, перед Валерой ставлюся, пытанне нейкіх таких двух, ну просто супрацьлегласцей, якія в жыцці не абавязкова павінны быць. В жыцці можа быць нешта сярэдняе, альбо на 70% одного, 30% другого. Это потому что я тупой, Виталь, тому я задаю такие пытания. Нет, я чекаю разумного отказу. А ён разумна адказаў, што ў нас будзе нешта пасярэдзіне, не Бальцырович. А зараз яшчэ і Валера адкажа разумна. Я думаю, что и Бабарыка, и іншыя кандидаты ў прэзідэнты ў гэтай кампаніі в прынцыпе рабілі правільна, што не удакладнялі в нюансах сваю эканамічную праграму. Таму што гэтая выбарчая кампанія і тое, што здарылася пасля выбараў, кажа пра тое, што неэканамічныя пытанні з'яўляюцца галоўнымі пытаннямі парадку дня беларускага сацыяльна-эканамічнага, палітычнага, я б сказаў, крызісу. Вось. І таму як бы неэканамічная праграма з'яўляецца цяпер галоўнай. Дарэчы, у Светланы Ціхановскай была некая эканамічная праграма, якую надрукавала, там таксама было такое за ўсё добрае супраць усяго дрэннага. Калі казаць пра сённяшні выступ Алехновича, ведаеце, ёсць такі выраз, што вайна вельмі важная справа, каб давяраць яе вайскоўцам. Вот я б зараз сказаў так, эканоміка вельмі важная справа, каб давяраць яе эканамістам, калі гаворка ідзе пра палітычныя выступы, палітычныя дакументы, палітычную праграму кандыдатаў ці партый. Таму што эканамічная праграма падчас палітычных дыскусій гэта не задача эканамістаў, гэта павінны пісаць такія дакументы паліттэхнолагі. Таму што сапраўды ў гэтай праграме, і вы добра згадалі, што да, там было шмат агульных рэчаў, з якімі можа пагадзіцца і сённяшні ўрад. А калі яны хацелі прыцягнуць да сябе дадатковую ўвагу, то я думаю, што акцэнт павінен быў бы рабіцца на іншае. Напрыклад, там добры пункт адмена кантрактнай сістэмы. Вось галоўны цэнтральны пункт, на які можна было б, так сказаць, рабіць акцэнт, і гэта вельмі добра кладзецца на заклік да страйку, дарэчы. Ну, ці той жа, вот, так сказаць, стварэнне нейкіх міжнародных фондаў падтрымку беларускіх рэформаў. Вот это добрая ідэя, якая, мне падаецца, таксама добра б гуляла, калі б яе прапанавалі беларускаму электарату. То бок было гэта сказана, але трэба было рабіць акцэнт на гэтым, расшыфроўваць, а не указваць іншыя там пункты, некія банальнасці, што трэба, так сказаць, добрая фінансавая сістэма. Вось. Наконт пазыкаў, ну, ведаеце, 50% пазыкаў Беларусі гэта Расія. І гэта праблема беларуска-расійскіх дачыненняў. І тут як бы міжнародныя фінансавыя арганізацыі ў гэтым працэсе, ну, я не ведаю, наколькі яны важныя.
Ну і кітайцам таксама даўгі ёсць, а вось недавно кітайцы вельмі жорстка запатрабавалі вярнуць там грошы по некаму аднаму праекту. Таму не ўпэўнены, што Ну, я вас гэта перепыню, Валер, бо як бы логіка спадара Алехновича, ён там это тлумачыў, што калі его спыталі, а вот як бы а з якой радасці міжнародныя фінансавыя арганізацыі павінны, скажем, дараваць даўгі ці рэструктураваць даўгі. Ну, ён сказаў, што ну таму што вот цяперашні ўрад ён не хоча выконваць там пэўныя рынкавыя прынцыпы, а новы ўрад будзе іх выконваць, і таму, маўляў, яны, так сказаць, вот это. Але пытанне пра нейкія рынкавыя прынцыпы в асноўным вылучае захад, заходнія крэдыторы. А вы сказалі, асноўныя крэдыторы расійскія. А Расіі, па-першае, ім как бы не вельмі как бы важна, ну, прынамсі, не кардынальна важна, чтобы беларускі бок выконваў нейкія эканамічныя пажаданні, а з другого боку у Расіі вельмі спецыфічныя пажаданні, в тым ліку эканамічныя, а самае галоўнае это палітычныя. І яны будуць даваць грошы і штосьці рэструктураваць зусім не за тое, што спадар Алехнович будзе рэалізоўваць рэцэпты Больцаровіча. Я трохі пра іншае. Я пра тое, што міжнародныя фінансавыя арганізацыі у сэнсе замарожвання выплаты даўгоў беларускіх як бы не вельмі для Беларусі важныя ў тым сэнсе, што большая частка даўгоў гэта Расіі, ну і плюс Кітай. Вось я пра што казаў. Так, Віталь. Не, просто хотел сказать, что калі не браць Россию, то з таго заходняго боку, ну, рэструктурызуюць, ніхто даўгі не збіраецца там не вяртаць, а ну, адкласці іх вяртанне на пэўны час, пра што сказано в праграме, рэструктурызуюць даўгі самым, ну, не то, что там несур'ёзным, як бы сказать, небяспечным дзяржавам, які эканамічным стане. Ну, за всю гісторыю бывало, что самым бедным и самым ненадзейным дзяржавам все равно рэструктурывалі даўгі і шлі насустрач. І калі вы ўзгадалі Грэцыю, то яе там доўг разоў 5 больше, чым Беларусі в адносінах да валового внутреннего продукту. На сённяшні дзень у нас там намного менш. Так што вось баяцца гэтага, што хтосьці не пойдзе на гэтыя умовы, мне здаецца, не трэба. Ну вот акрамя таго, што сказала Валера, як павядзе сябе Расія, за якой палова беларускіх даўгоў. Андрей, а як вы глядзіце на эту сітуацыю? Так, Андрей у нас кудысьці знік. Да, давно его уже не бачу. Да, ну, на экране. Вот, тады давайте перейдем до палітычнай часткі нашай гутаркі, да тых некалькіх заяваў, якія прагучалі з вуснаў спадара Латушкі і спадарыні Кавальковай. Ну вот быў пасыл сказаны пра тое, што як бы ніхто не збіраецца чыноўнікаў разганяць, ніхто не збіраецца як бы рабіць люстрацыю. Да, хтосьці, безумоўна, пасадаў пазбавіцца, але, вот, як сказаў Латушка, ну і ўвогуле вот у Латушкі як бы быў такі ключ, камертон, ну, як бы такое спакойнае, лагоднае, вот, когда он сказаў, што і як бы там не трэба нам шокавай тэрапіі адносна эканомікі, і тут, што не трэба разганяць чыноўнікаў, не трэба, так сказаць, там іх палохаць, і ён сказаў, што рыхтуецца нейкі адмысловы зварот да чыноўнікаў пра тое, што ну, как бы, чтобы яны ввогуле ведалі, чаго ад іх як бы хочуць бачыць вот прадстаўнікі, так бы мовіць, апозіцыі, прадстаўнікі каардынацыйнай рады. Але вот мне, напрыклад, я не зусім зразумеў, як бы, які ў іх такой вот разлік на страйк. Там было вельмі простае пытанне, што вот як бы была спроба зрабіць страйк у жніўні. Ну, вот агульнанацыянальнага страйку не атрымалася. Чаму зараз атрымаецца? Вот тыя адказы, якія прагучалі, наколькі вот вам падаліся пераканаўчымі, Віталь? Ну, яны не падаліся вельмі пераканаўчымі з аднаго боку. З другого боку, я і не чакаў, што яны могуць пераканаўчымі. Ну, як бы это могло выглядаць? Да, мы ведаем, што заўтра 5 мільёнаў беларусаў выйдуць на страйк, все як адзін, но гэта выглядала б смешна.
І калі раней, ну, скажем, беларускай гісторыі лідары альтэрнатыўныя, апазіцыйныя нешта такое казалі, то потым, ну, станавіліся прадметам нейкай іроніі ці прадметам там насмешак, і гэта в дадзеным выпадку натуральна. Так што Латушка і каманда Ціхановская, она зрабіла свой крок. І в пэўным сэнсе, ну, можна сказаць, такі матыў я ў всякім разе пачуў, што цяпер мяч на баку грамадства. Вы вот многія з вас, як бы кажа нам каманда Ціхановскай, чакалі ад нас нейкіх дзеянняў. Нас уже папракалі ў тым, што няма кіраўніцтва, няма нейкага плану. І вось мы выдалі план, ну, які-ніякі, а ён ёсць, мы заклікалі. Ну, мы цяпер пабачым, як грамадства на яго адгукнецца. Іншая справа, што калі не адгукнецца, ну, напэўна, прыйдзецца мяняць стратэгію ці тактыку. Я не думаю, што это будзе такой уже паразай, што вось як кажуць, калі грамадства не адгукнецца на этот страйк, то все, там аўтарытэт упадзе. Ну, мне не здаецца, што так, з двух прычын. Па-першае, ну, сапраўды гульня не скончана, па-другое, самі ж мы все кажам, што зараз все лідары. Нема у пратэстаў такога лідара, які скажа стоп, і людзі спыняцца, скажа ідзіце, і людзі пойдуць туды. Падчас гэтых пратэстаў кожны з гэтых 100 000 сам сабе лідар, і гэта з аднаго боку плюс, кажа пра эмансіпацыю грамадства, яго развіццё. З іншага боку, все-таки многія кажуць, што гэта мінус, калі няма агульнага плана, калі няма агульнай мэты, калі людзі, вобразна кажучы, бадзяюцца без плана і мэты. То вось яна з'явілася, прынамсі, на гэтым тактычным вось адрэзку часу до 25-26 кастрычніка. Так што ў любым выпадку гэта варта было зрабіць. Ну і далей, сапраўды, варта цяпер глядзець, чакаць, ацэньваць, як адрэагуе грамадства на гэты заклік. А вот зараз даведаемся думку на гэты конт Андрэя, які з'явіўся ізноў. Ён як прадстаўнік грамадства. Да, ён з намі, якое то як грамадзянская супольнасць і нацыянальная ідэнтычнасць. Она то з'яўляецца, то знікае. Ну, дзякаваць Богу, вот она з'явілась в асобе Андрэя. Андрей, вот тое, што было сказано, вот наколькі вам падалося як бы пераканаўчым вот это вечнае беларускае пытанне, ці ёсць у вас план? Калі Латушка сказаў, што ну, мы не можем все наши, так сказать, секреты распавядаць Лукашенку, вот. Наколькі вот вам вот пасля этой прессовой конференции, скажем так, вы упэўніліся все ж таки больше у поспех, скажем, ультиматума, ці не больше? Ну, я думаю, что недзе на тым же самым узроўні. Я думаю, моя упэўненасць засталася. То есть, конечно, может быть и поспех, может быть и не поспех. И я, калі шчыра, не думаю, что трэба там настройвацца, что при любым сыходзе все неяк вот хутка у нас адбудзецца. Все одно, конечно, кризис затягивается, трэба як бы разумець, что змаганне там, ну, месяцы зойме, это яшчэ не тое, что вот можно переломить там, скажем, одной некой падзеі ці одним тыднем. Ну, моё меркаванне такое. Я думаю, что, конечно, план ёсць. Я думаю, можа не один нават ёсць, але справа ў тым, что, ну, па-першае, конечно, ну, агучваць весь план, гэта значит ужо даваць вялікія козыры праціўніку, а по-другое, ну, все-таки шмат што будзе залежаць ад таго, што немагчыма прадказаць. Ну, скажем, калі падключацца заводы, гэта будзе адна сітуацыя. Калі не падключыцца, гэта другая. Калі частка падключыцца, частка не, гэта будзе трэця. Ці будзе, скажем, сілавы разгон 25-го удзельнікаў акцыі альтэрнатыўнай, ці не будзе, так? Это таксама будзе задаваць зусім розныя тоны, в связи з тым, што в прынцыпе, конечно, вот гэта вот колькасць гэтых, ну, непрадказальных падзей, она такая вот вялікая, то, ну, конечно, тут разлік ідзе не толькі на план, але на тое, што просто нешта адбудзецца, толькі таму, што ў грамадстве застаецца вялікая напруга, толькі таму, што пратэсныя настроі яны да гэтага часу дастаткова высокія. Але вот ці перальецца гэта ў дзеянне палітычнае людзей, да, вот гэтыя акцыі непадпарадкавання альбо страйкі, ну, это для ўсіх вялікае пытанне, і для ўлады, і для апазіцыі.
До речі, мені здається, цікавую думку виказав Латошко про тое, што як бы сама по сабе ідэя ультыматуму, вот его вылучэння, она дзейнічае на другі бок. Вот сёння Лукашенко склікаў агромнейшую нараду, там ледзь не всех, так сказать, все вышэйшае членавенства. Ну вот раней на такім зроўні он не склікаў. Вот зараз придумали, значит, мітынг про лукашенковские, так званых ябатек, так сказать, там 36 вагонов, 35 тысяч одних курьеров, значит, за всей Украины свозят на МИД. Ну вот я не думаю, что если бы не было идеи этого ультиматума, поставили бы такую мету. А вот як бы ультиматум певним чином дзейнічае. То есть это как бы меняя форму ситуации, меняя дзейнасць тым ліку і другого боку. Ну, Да, так. ўлада робіць тое, што ніколі не рабіла ў жыцці, все гэтыя мітынгі, вось, і тое, што, ну, нейкім парадаксальным чынам, ведаеце, я просто рэпліку ставлю, все гэтыя месяцы думаю, што гэта, ну, нейкі плюс, калі выводзіць гэтых умоўных ябацек, ну, там 100 чалавек, 70 чалавек ходзяць праз дзень добраахвотна, колькі тут збяруць добраахвотна-прамысловаму не ведаем, но гэта хоць нейкае, ну, стаўленне пытання перед чалавекам праявіць сваю пазіцыю, адмовіцца ці пайсці, зрабіць нейкі выбар. І на гэтых прадпрыемствах, як зараз паведамляюць, многія пасылаюць, там многія не ідуць, но хтосьці ж пойдзе, іншыя будуць яго там матюкаць, крытыкаваць. І гэта, ну, тая ж самая палітызацыя, тое ж самае пытанне выбару, якое трэба не толькі ў незалежным грамадстве, а такое добра, што становіцца і з таго боку, в прынцыпе. Андрей, это, мне здаецца, у кого-то я прочитал в Фейсбуку, что, ну, вот, як бы отбывается обмен тактиками. То есть, вот, скажем, выходят женщины у оппозиции, те так само, так сказать, ладят жаночий форум, малпуют, скажем, какие-то кричалки, речевки, какие-то способы. То есть, вот той тэкст, які я чытаў, што фактычна як бы і ябацек прывучаюць да таго, што яны могуць выказваць меркаванне, што ў іх ёсць меркаванне. Так, так. это вот адбываецца як бы палітызацыя і гэтых людзей. Ну, я б сказал, что адбываецца спроба мобілізацыі, да, вот их прихильников Лукашенко. Мне падаецца, поспехи такие частковые, да, потому что большасць прихильников, яны так комфортно себя адчувалі менавіта па-за палітыкай, каб не трэба было высоўвацца, не трэба было нешта выказвацца, не трэба было замяць некую пазіцыю. Такая вот нормальная беларуская такая, ну, не ведаю, стратегія, да, вот просто нічога не заўважаць. Да, вот. Трэба жыць, як набяжыць. Так, ну вот кшталту так. А так зараз іх сапраўды іх выпіхваюць у абсалютна, ну, незвыклая і некамфортная для іх сітуацыю, калі ім трэба палітычны выбар рабіць, калі ім трэба даказваць, што яны, напрыклад, за Лукашенко, што ім трэба неяк аргументаваць сваю пазіцыю. Ну і вот гэта все, конечно, ну вот можа мець непрадказальныя наступствы. Я бачу, што все-таки для ўлады гэта супярэчлівыя вынікі. З аднаго пункту гледжання так, некаторыя людзі мабілізуюцца, а з іншых боку вялікая частка, да, вот электарата Лукашенко, яна так, ну, яна напружваецца, ім гэта некамфортна. Яшчэ адзін просто важны момант, мне падаецца, які варта адзначыць, што тут упершыню за вельмі доўгія гады ўлада з'яўляецца як бы даганяючай. То есть яна падстрайваецца пад парадак дня, які здае пад пратэсны рух. Да, все придумывае спачатку пратэсны рух, і маршы вялікія, і маршы маленькія, і сімволіку, там і браслетики, і лозунги, і вот улада вымушана толькі на гэта нейкім чынам рэагаваць, придумываючы свае, а звычайна не придумываючы, а просто вот меняючы там, скажем, БЧБ на чырвона-зялёны там і все, да, вот і гэта таксама показвае, што все-таки дынаміку палітычным працэсам зараз задае не дзяржава, а дзяржава фактычна толькі даганяе пратэсны рух. Это таксама абсолютно такая, ну, новый феномен вот для нашей политики. Валер, а вот сёння Віталь сказаў адну такі таксама даволі папулярны слоган, але наколькі вот ён вам падаецца праўдзівым? Ну, ізноў глупае пытанне, магчыма, але тым не менш. Што в беларускай рэвалюцыі ўсе лідары.
Ну, вот з аднаго боку, можа, і ўсе лідары. З другога боку, вот як бы сцэнары, куды ісці, як так сказаць, у нас на гэтым тыдні будзе марш партызанаў, ці марш гонару, ці яшчэ што-небудзь, вызначае Сцёпа Пуціла, вызначае канал Нехта, які, вот, дарэчы, абвешчаны экстрэмісцкім. А з другога боку, можа, і не адзін Сцёпа, можа, Сцёпа проста спікер, так сказаць, які агучвае планы, якія нейкія, так сказаць, там лялькаводы, напрыклад, так сказать. Не абавязкова замежныя, это могуць быць нейкія беларускія палітыкі, якія просто даюць магчымасць паважанаму Сцепану, так сказать, ну просто вот так сказать. Прызвычаюся народ да яго каналу, дзе 2 мільёны. В этом сэнсе вот як збудавана як бы кіраўніцтва беларускай рэвалюцыі? Ну, мы тут уже погружаемся в некие конспирологичные, так сказать, версии, кто стоит за Степаном. Я не ведаю, хто стаіць. Я б сказаў, што Сцепан выконвае сваю ролю, якую, так сказаць, ён на сябе ўзяў. Гэта роля, ну, нейкага стварэння нейкіх алгарытмаў, нейкіх каардынацыі некага руху, вось, па якім можна арыентавацца. Лічыць гэта лідарствам наўрад ці выпадае, ну, але вось гэтую функцыю ён выконвае. Тут, бачыце, такая цікавая рэч, што за час вот гэтай беларускай вясны, беларускай рэвалюцыі, якая пачалася яшчэ ў траўні, створана, ну, скажем так, некая інфраструктура пратэсту ўжо. І вот гэта вельмі добра, таму што лідараў лёгка арыштаваць, што ўлады і робяць, усе лідары альбо ў турме, альбо выштурхалі за мяжой. А вот тое, што ёсць вот гэта інфраструктура у выглядзе вось гэтых суполак у дварах, у мікрараёнах, стварэння вось гэтых чатаў, з дапамогай якіх, так сказаць, яны камунікуюць, тэлеграм-каналаў. Вось гэта стварае такую сітуацыю, калі ў пэўны момант лёгка і хутка можна мабілізаваць людзей на тое, каб выйсці на вуліцу. Вось і хутка вось гэтыя і жаночыя маршы, і зараз маршы пенсіянераў. І нават калі можна прагназаваць, што праз пэўны час грамадства стоміцца, улады змогуць задушыць гэты пратэст, то ён вельмі хутка можа ўспыхнуць зноў з-за любой падставы, любой глупасці з боку, так сказать, уладных структураў, любога самастрэлу. Вось. І вось мне падаецца, што для ўладаў вось гэта небяспечна, што створана інфраструктура, якая хутка і лёгка можна мабілізаваць на новы пратэсны выбух. Вось мне падаецца, з гэтым улады наўрад ці могуць справіцца, хаця спрабуюць, вось гэтых дружыннікаў зараз ствараюць, каб вось гэтыя задушыць, гэтыя дваровыя, гэтыя мікрараённыя, так сказаць, сходы ці вечарыны. Вось, я думаю, што ўлады дабяруцца і да гэтага, ну, але як задушыць, так сказаць, камунікацыю ў чатах, камунікацыю праз тэлеграм-каналы, вось гэта праблема. А калі казаць увогуле пра вось гэтыя ультыматумы, ну, бачыце, мы маем сітуацыю такой некай шахматнай партыі, дзе бакі робяць хады. Спачатку Лукашенко зрабіў ход СІЗО КДБ, потым пасля гэтага адразу вельмі жорсткі разгон, сілавы разгон пратэсту. Потым генералы МВД сталі пужаць з прымяненнем зброі агнявой. Потым Ціхановская робіць ультыматум. І такім чынам, як бы, бакі спрабуюць ісці на абвастрэнне, таму што бачаць, што некі такі здарыўся тупік, некая раўнавага, з якой ніяк не выбрацца. Такі дыялог па змаўчанні. Кожны робіць ход, ну, але, так сказать, яны... Вось, і я згоден тое, што сапраўды адказам на ультыматум стала і сённяшняя нарада, і вось гэты мітынг, які ўлады арганізуюць на нядзелю 25-го. Гэта таксама новая, што называецца, уводная, якая, ну, як бы мяняе трохі сітуацыю. Андрей,
А у Так. меня до вас питание. Я ведаю, что вы этим питанием займаліся так даволі грунтоўна. Я з вами крышечку на этот конт спрачаўся, напэўна бы не меў рацыю. І я разумею, што ёсць парада Пал Палыча Латушкі, што не все сакрэты трэба як бы расказваць. Вот. Но тым не менш, як бы не называючы імёнаў, вот на ваш погляд, ну мы ж зараз ведемся про конкретную ситуацию, то есть про конкретную идею вот этого ультиматума. То есть эта идея доходит до людей, ці яны ўспрымаюць так, ну где-то Тихановская там в Вильне что-то кинула, какую-то идею, какой-то ультиматум, ну бог с ней. А мы-то тут при чем? Ці это не так будет? Ну, тут цяжка сказаць. Я не валодаю такой інфармацыяй, ведаць, ці чуюць яны, ці не чуюць. Все-таки занадто был маленький период, час, как можно было замерить там глубину этого сыходу. Я думаю, что только вот 25-26 мы докладно зразумеем. Ну, конечно, мы уже основные это каналы выкарыстаны, да, мы можем разуметь, что не толькі там праз нехту, не толькі праз незалежныя медыа, але і праз розныя рэгіянальныя чаты і там анархісцкія, іншыя суполкі. Гэта інфармацыя пайшла, і нейкая колькасць людзей, конечно же, будзе на гэта рэагаваць, но наколькі цяжка сказаць. Але вот, дарэчы, думаю, што тое, наколькі улады актыўна, да, спрабуюць перахапіць повестку, да, парадак дня, наколькі яны вялікую увагу надаюць гэтаму ультиматуму, нават спрабуюць арганізаваць альтэрнатыўны мітынг. Гэта все, напэўна, сведчыць пра тое, што яны, і што па вынікам іх маніторинга, да, гэта таксама сур'ёзная нейкая вот заява, да, яна выклікае нейкі резонанс унутры беларускага грамадства настолькі вялікі, што на гэта трэба вот так вот тэрмінова рэагаваць, і склікаючы нарады, склікаючы мітынгі. Ну, яшчэ паглядзім, напэўна, до канца тыдня будуць нейкія іншыя захады. Да, прызнаванне зноў жа нехты экстрэмісцкім матэрыялам, напэўна, неяк сюды можна таксама укласці. Многія шматлікія формы адміністратыўнага ціску і ва універсітэтах, і на прадпрыемствах. Ну, калі улады так робяць, значит, таксама адчуваюць, што ну, вот, гэта ідэя все-таки гуляе дастаткова глыбока ў народзе. Я Віталь. додам, что поколькі, ну, вот литерально по Комаровцу шел сегодня, 2 разы бачил, спынился каля обменника, там люди обмерковывали, что будет 25-го, потом просто стал там через там литерально по яблоке, так само люди обмерковывали. Так что, ну, плюс это такая не презентативная, скажем, опытание, але, ну, можно додать, что, по-перше, акрамя недержавных всех СМИ, про гэта ж постоянно далдоніць и державные СМИ, они это не хаваюць, они говорят про ультиматум Тихановской. По-третье, сёння весь день гэты сюжет по гэтаму шоу по Евроньюз, а у тых, напрыклад, ну, пенсионеров, якія, ну, державные каналы не глядяць, бо не любяць Лукашенко, а интернет уже занадто старые там, напрыклад, то яны в основном в телевизоре доверяюць только Евроньюз. Там это что? Я думаю, это максимально магчымы ахоп этой информации, бо с 2 боков, с 3 боков про гэта сказано. Я думаю, вся Беларусь там процентов на 70-80 такая хоць неяк удзельнічаць в палітычным жыцці, про гэта ведае. Добра, дзякуй вялікі Андрей, дзякуй вялікі Валер, дзякуй вялікі Віталь. Ну, у нас вот Андрей пропадал, але вернулся, и мы, конечно, это, так сказать, вот так сходу, с колов, что называется, по горячих следах. Але тым не менш, я думаю, што у нас атрымалася даволі змястоўная гутарка, а нашим гледачам я нагадаю, што за працягам развіцця падзеяў яны могуць сачыць у YouTube-канале «Свабода Прэміум», на якім мы вам зараз распавядаем все і тое, і на тэлеграм-канале «Свабоды». Всяго найлепшага. Ну, всяго найлепшага. Дзякуй. Да пабачэння, дзякуй.